Жыхарка Шклоўшчыны Святлана Канаваленка у ліку пераможцаў 10-го рэспубліканскага конкурсу Беларускага саюза жанчын «Жанчына года». Узнагароджанне лепшых прадстаўніц усіх рэгіёнаў Беларусі адбылося 17 сакавіка ў Палацы Рэспублікі. Матэрыялы на гэты конкурс сям'я Святланы і Александра Канаваленкаў, дзе зараз выхоўваецца 8 дзяцей, прадаставілі яшчэ ў пачатку студзеня. Усе разам яны падрыхтавалі відэаролік аб сям'і, захапленнях і хобі дзяцей. А сама Святлана напісала эсэ, дзе расказала аб выбары нялёгкай прафесіі, вопыце маці-выхавальніцы і сямейных каштоўнасцях. Прыемная навіна прыйшла да яе ў пачатку сакавіка. Святлана Канаваленка прызнана пераможцай конкурсу «Жанчына года» у номинации «Материнская слава». Такого количества, таких шикарных женщин с такими открытыми лицами в одном месте я не видела никогда в своей жизни. То есть вот этот подъем энергии и то, чем дышал сам праздник, просто не передается никакому описанию. Словами это рассказать невозможно. Девиз сям'і Канаваленкаў прымаць дзяцей такими, якія яны ёсць, з іх добрымі якасцямі і недахопамі. Для любой мамы это главное вырастить хороших, достойных, нашедших свое место в обществе детей, которые не будут забывать о том, что мы в них заложили, которые будут прививать, наверное, те же самые моральные устои своим детям, которые мы пытаемся в них заложить. Благодаря вот таким конкурсам, благодаря тому, что обращают внимание на нас, мам многодетных, хочется работать, чувствуется о том, что наша работа результативна, и хочется работать не вдвое лучше, а, наверное, раз в 10 лучше. Пожадаем гэтай сям'і цяпла і дабрабыту, міру і ўзаемаразумення, добра і паболей усмешак у доме.